чаму трывожыцца Александр Лукашенко, каго ён баіцца і з кім канфліктуе, а таксама што вядома пра дзіўную сустрэчу Марыі Калеснікавай і новыя разборкі Вадзіма Пракоп'ева са Святланай Ціханаўскай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Прэм'ер-міністру Беларусі Александру Турчыну паказалі збітыя беспілотнікі. Сёння ён наведаў адзін з палігонаў ваенна-паветраных сіл і войскаў супрацьпаветранай абароны. Кампанію яму склалі міністр абароны Віктор Хрэнін і дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч. Усім траім паказалі айчыннае ўзбраенне па супрацьдзеянні дронам, а таксама нават беспілотнікі збітыя падчас практычных выпрабаванняў. Дарэчы, адзін з іх вельмі нагадвае расійскую герберу, толькі зафарбаваны апазнавальнымі знакамі. Такія беспілотнікі нярэдка залятаюць у Беларусь з тэрыторыі Украіны падчас расійскіх нападаў. Армія Расіі выкарыстоўвае герберы як для нанясення удараў, так і для іншых мэтаў, напрыклад, для разведкі. Таксама, дзякуючы нізкай цане, гэты беспілотнік нярэдка ўжываецца як ілжывая цэль, адцягваючы на сябе супрацьпаветраную абарону. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы з беспілотнікамі, якую па тэлебачанні не пакажуць. Апошнім часам зноў фіксуюцца залёты баявых расійскіх дронаў у Беларусь. За 12 дзён лютага да нас заляцелі як мінімум 3 такіх беспілотнікі. Працягваецца і трывожная актыўнасць лукашэнкаўскай арміі. Цяпер Віцебскую 103-ю паветрана-дэсантную брыгаду перакінулі на паўднёвы ўсход Беларусі да самай мяжы з Украінай. Зроблена гэта ў рамках праверкі боегатоўнасці, якая праводзіцца Лукашэнкам у абыход генеральнага штаба. Марш-кідок на 360 кіламетраў прайшоў 11 лютага, а затым вайскоўцы адбівалі умоўную начную атаку умоўнага праціўніка праз мяжу з выкарыстаннем бронетэхнікі і дронаў. Чаму Лукашенко так трывожыцца, незразумела. Як і незразумела, чаму ён раптам чакае ўварвання з боку Украіны, бо толькі ж нядаўна ён у чарговы раз крычаў пра пагрозы з боку палякаў. Ну альбо Лукашенко і сапраўды лічыць, што ўсе суседзі спяць і бачаць, як бы так захапіць Беларусь, і ён чакае нападу адкуль заўгодна, акрамя хіба што з Расіі. Расіяне працягваюць біць па энергетычных аб'ектах Украіны, пакідаючы мірных жыхароў без вады, святла і ацяплення. У ноч на 12 лютага адбыўся чарговы такі ўдар з выкарыстаннем балістычных ракет і беспілотнікаў. Цэлямі сталі Кіеў, Дняпро, Адэса і іншыя гарады. Амаль 20 чалавек, з якіх двое дзяцей атрымалі раненні. У выніку крытычнае пашкоджанне атрымала Дарніцкая цеплаэлектрацэнтраль, і больш чым 2500 шматпавярховых дамоў у Кіеве засталіся цалкам без святла. І гэта ў дадатак да той 1000 дамоў, якія ўжо былі без ацяплення пасля мінулых удараў. Тым часам працягваецца абмеркаванне магчымай сустрэчы Зяленскага і Пуціна ў межах мірных перамоваў. Але востра стаіць пытанне, дзе можна было б арганізаваць такое мерапрыемства. Лукашенко вельмі хоча, каб гэтая сустрэча адбылася ў Мінску, і такім чынам ён бы мог зарабіць на гэтым палітычных балаў. Але ж тут для яго ёсць дрэнныя навіны, бо Владзімір Зяленскі катэгарычна адмовіўся ехаць у Маскву ці Мінск, падкрэсліўшы, што Расія пачала гэтую вайну, а Беларусь стала ў ёй саюзнікам агрэсара. Ну і таксама украінскія ўлады заўважна памянялі свае падыходы да беларускай апазіцыі. Так, пасля нядаўняй сустрэчы Ціханаўскай і Зяленскага, якая адбылася ў Вільні, рыхтуецца працяг, і прадстаўнікі Ціханаўскай паведамілі, што Святлана атрымала афіцыйнае запрашэнне наведаць Кіеў, і гэтая паездка можа адбыцца ўжо хутка, у канцы лютага ці пачатку сакавіка. Тым часам працягваецца напружанне паміж Святланай Ціханаўскай і апекуном яе мужа Вадзімам Пракоп'евым. Пасля слуханняў у каардынацыйнай радзе і Пракоп'еў і Ціханаўская па чарзе схадзілі на эфір Еўрарадыё, дзе абмяняліся ўзаемнымі прэтэнзіямі. Пракоп'еў назваў Сяргея Ціханаўскага важнай картай і найлепшай беларускай зброяй, а таксама растлумачыў, чаму аплачваць яго дзейнасць абавязкова мусяць беларусы. Очень важно, чтобы у нашего представительства в США были не международные деньги, не грантовые деньги, а именно национальные белорусские. Это просто одно из ключевых условий. Но потому что с американцами придется не только разговаривать, но и спорить.
И спорить вы можете только тогда, когда заплатили за себя в ресторане. Акрамя таго, Пракоп'еў у чарговы раз упікнуў Святлану Ціханаўскую і яе паплечнікаў, асабліва ў іх поглядах на Расію. Пракоп'еў падкрэслівае, што Расія нікуды не падзенецца і спадзявацца на яе развал ці знікнення не варта. У вас есть стратегия с Россией или нет? Или вы считаете, что этого вообще не существует слона в природе? Но мы получили отрицательный ответ. Это означает, что вся остальная стратегия несостоятельна. Потому что в таком случае она рассчитана на то, что нам повезет, на ветер истории. Святлана, у сваю чаргу, таксама не прамаўчала. Яна абвінаваціла Пракоп'ева ў адсутнасці павагі, а таксама адзначыла, што Вадзім так дзёрзка і рэзка паводзіць сябе з ёю толькі на публіцы. Як вы лічыце, у Пракоп'ева нешта асабістае супраць вас? Ох, ну не ведаю я, што ў Пракоп'ева да мяне, бо насамрэч ён пры асабістай размове паводзіць сябе у адным тэмпе, так, калі выходзіць у паблік, гэта такое больш шоу, такі нейкі сама-піяр, і я разумею, што ў дэмакратычным руху могуць быць розныя меркаванні, і пытанні трэба ставіць востра, але ж я хацела б, можа, больш нейкай взаемапавагі, калі выходзіць чалавек і пачынае сама-піярыцца, і то для мяне гэта непрымальна. Я зрабіла яму і заўвагу пасля слухання. То бок, калі у цябе ёсць канструктыўныя прапановы, калі нешта не падабаецца, раскажы, як трэба рабіць. А гэта ўсё нешта такое агульнае, такія нейкія воздушныя замкі, вось. І таму я б хацела, каб калі мы ўжо пра Пракоп'ева кажам, каб ён больш удзельнічаў у і паседжаннях Коордынацыйнай рады, бо ўходзіць чалавек раз на 3 месяцы, каб патрабаваць адказаў. Пасля вялікага інтэрв'ю расійскаму блогеру Юрыю Дудзю Марыя Калеснікава вырашыла сустрэцца з беларускімі журналістамі. Але фармат сустрэчы быў абраны трохі дзіўны. Марыя запрасіла да сябе ў берлінскую кватэру прадстаўнікоў адразу некалькіх выданняў. Уражанні ў журналістаў былі розныя. Хтосьці ў захапленні ад самога факту знаёмства з Калеснікавай, а хтосьці адзначае, што з некаторымі пытаннямі ў яе ўзніклі складанасці. Вось, напрыклад, што піша ў сваім рэпартажы журналістка выдання Deutsche Welle Беларусь. Цытата. Размова Марыі Калеснікавай з журналістамі ідзе даволі цяжка, асабліва ў момантах пра дыялог з Александром Лукашэнкам, а таксама на пытаннях, звязаных з вайной ва ўкраіне. Марыя доўга адказвае, перапытывае фармулёўкі, а таксама адхіляецца ад тэмы. У нейкі момант яна прызнаецца, што не бачыла неабходнасці артыкуляваць відавочныя рэчы і дзякуе гасцям за зваротную сувязь на гэты конт. Праўда, у выніку Марыя ўсё ж заявіла, што Крым украінскі, а Лукашенко дыктатар, які вінаваты у тым, што Беларусь падтрымлівае вайну, але назваць яго ваенным злачынцам Калеснікава не змагла, бо на яе думку гэта юрыдычнае пытанне, пра якое ёй складана казаць. Акрамя таго, Марыя паўтарыла свае думкі пра неабходнасць зняцця санкцый з Беларусі і вызвалення палітвязняў любой цаной. Вось яе цытата. Мяне ўсе крытыкуюць, што я падзякавала Лукашэнку. Я і чорту лысаму буду дзякаваць толькі за тое, што людзі будуць выходзіць. Таксама Калеснікава патлумачыла, што ў яе вядомым выразе пра даўбіць гэтую ўладу ніколі не меліся на ўвазе нейкія агрэсіўныя дзеянні ці захоп улады. Маўляў, гаворка ішла выключна пра мірныя крокі. Зорнага беларускага танцора ў Кітаі асудзілі на працяглы турэмны тэрмін. Віцебскі брэйк-дэнсер Мікіта Селязнёў паспяхова выступаў на міжнародных спаборніцтвах, фестывалях, замежных брэйк-батлах і шоу. Ён удзельнічаў нават у фінале сусветнага чэмпіянату па брэйкінгу Red Bull BC1, аднаго з галоўных турніраў у гэтай культуры. Для разумення, трапіць танцору ў такі фінал гэта прыкладна тое ж самае, што для спартсмена выступіць на алімпійскіх гульнях. Яшчэ год таму ў сацыяльных сетках хлопца было шмат відэа і фота з Кітая, але пасля Мікіта знік. Паводле інфармацыі сяброў, Селязнёва затрымалі ў Пекіне яшчэ 21 снежня 24 года, і з таго часу ён знаходзіцца за кратамі. Ужо нават прайшоў суд, які быў закрытым. Таму родныя і сябры не бачылі матэрыялаў справы, і сутнасць абвінавачання невядомая. Вядома толькі пра нейкае наведванне саўны з новымі знаёмымі і начлег у прыватным пакоі, пасля якога адбылося затрыманне. На днях стаў вядомы прысуд.
Беларусу далі 11 гадоў пазбаўлення волі, але што такога ён нарабіў, па-ранейшаму застаецца таямніцай. Увогуле, кітайская крымінальная сістэма даволі строгая і часта прадугледжвае вялікія тэрміны за дзеянні, якія б у Еўропе маглі лічыцца менш цяжкімі. Прысуд у 10-12 гадоў можа пагражаць, напрыклад, за забароненыя рэчывы, арганізацыю альбо ўдзел у незаконных вечарынах з такімі рэчывымі ці сур'ёзнае парушэнне міграцыйнага заканадаўства ў спалучэнні з іншымі артыкуламі. Вядома, што Мікіта падаў апеляцыю на прысуд, і разгляд яго абскарджання адбудзецца цягам месяца. Паслугі адваката каштуюць $10 000, і сябры Селязнёва збіраюць на гэта грошы. Лукашенко пайшоў на прынцып і працягвае абвастраць сітуацыю з Літвой. У інтэрнэце цяпер распаўсюджваецца відэа на літоўскай мове, у якім жыхарам Літвы прапануюць пагаварыць о праблемах свайго ўрада з беларускім камітэтам дзяржаўнай бяспекі. Указваецца нават нейкі нібыта бяспечны канал, куды могуць пісаць усе ахвотныя. Акрамя таго, Лукашенко ўжо больш за 3 месяцы працягвае утрымліваць у Беларусі грузавікі літоўскіх перавозчыкаў. І цяпер сітуацыя дайшла да абсурду. Стала вядома, што уладальнікі машын атрымалі лісты ад Белмытсервіса, які на хвіліначку знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі. У дакументах гаворыцца, што літоўскія перавозчыкі павінны падпісаць беларускім бокам дамовы на аказанне паслуг пастаянцы з датай, пастаўленай заднім чыслом. Для разумення, на сёння ў некаторых выпадках рахункі, выстаўленыя лукашэнкаўцамі, удвая перавышаюць кошт транспартных сродкаў. Кіраўнік літоўскай асацыяцыі перавозчыкаў ужо сказаў, што гэтае патрабаванне падпісваць ніхто не будзе, але ж літоўцы непакояцца, што фуры ім не вернуць увогуле ніколі. Той жа кіраўнік літоўскіх перавозчыкаў кажа, што Мінск цяпер шукае шляхі, каб фармальна ўзаконіць факт затрымання паўпрычэпаў і цягачоў. Беларусаў чакае бомба ад прыхільнікаў Лукашэнкі. Але тут варта разумець, што якія прыхільнікі, такая і бомба. 23 лютага ў эфіры з'явіцца новы тэлеканал ВНТБ, які будзе займаць 12-ю кнопку. Самі лукашэнкаўцы апісваюць запуск тэлеканала як інфармацыйную бомбу, якая бахне. Хаця па сутнасці гэта будзе чарговы паток прапаганды, хіба што толькі мілітарызаванай. На канале плануюць выпускаць штодзённыя навіны, штотыднёвую выніковую праграму, а таксама нейкія аналітычныя перадачы і круціць кіно і мульцікі на вайсковыя тэмы. У страшнай аварыі пад Брэстам загінулі 2 чалавекі. Сёння раніцай на дарозе Брэст-Камянец-Белавежская пушча 30-гадовы кіроўца Рено пры абгоне выехаў на сустрэчную паласу, дзе яго машына уляцела ў Аўдзі. Мужчына, які быў у Рено, выжыў, а 42-гадовы кіроўца Аўдзі і яго 35-гадовая пасажырка загінулі на месцы. А ў Гомельскай вобласці загінуў 14-гадовы падлетак. Хлопец перасякаў дарогу на перакрыжаванні і трапіў пад машыну. Выратаваць яго, на жаль, не змаглі. Дакладныя абставіны трагедыі цяпер высвятляюць супрацоўнікі ДАІ і следчыя. У беларускім дзяржаўным тэатры лялек нечакана змянілася кіраўніцтва. Дырэктарка Тацяна Тоўсцік пазбавілася пасады. Ці яна сышла сама, ці яе знялі прымусова, пакуль невядома, але ж усе згадкі пра яе з сайта установы ўжо прыбралі. І ўсё гэта трохі дзіўна, бо тэатр лялек апошнімі гадамі быў не проста папулярным, а біў усе рэкорды па цікавасці гледачоў. Квіткі на спектаклі разбіралі за хвіліны, і пасля іх немагчыма было дастаць нават у перакупшчыкаў. Таму звальненне кіраўніцы такога паспяховага тэатра выклікае пытанні, але што здарылася і ці няма ў гэтай гісторыі палітыкі, мы пакуль што высвятляем. Беларуская ініцыятыва Мальдзіс выкупіла 30 літаграфій знакамітага мастака Напалеона Орды. 19 з іх прысвечаныя краявідам і архітэктурным помнікам у межах сучаснай Беларусі. Астатнія ж адносяцца да сучасных Літвы, Украіны і Польшчы. Набытая калекцыя утрымлівае выявы замкаў, палацаў, касцёлаў і сядзібаў у такіх гарадах і вёсках Беларусі, як Шаўры, Ліда, Крэва, Нясвіж, Мір, Наваграда, Камянец і іншых. Літаграфіі ў 1870-х гады стварыў Алаіс Місуровіч у варшаўскай майстэрні Максімільяна Фаянса паводле малюнкаў Напалеона Орды і з яго арыгінальнымі подпісамі. Затым літаграфіі былі надрукаваныя ў альбоме гістарычных відаў Рэчы Паспалітай. Выданне альбома фінансаваў сам Напалеон Орда. У будучыні гэтая калекцыя будзе перададзеная ў якасці грамадскага падарунка ў музей мастака, які месціцца ў яго адноўленай радавой сядзібе ў Варацэвічах.
Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.